польскія казкі і паданні. Шавец-капытка і качар-квак. Даўным-даўно, а можа і не так даўно, за гарамі, за лясамі, а можа недзе недалёка, у адным вялікім горадзе здарылася нешта, што я бачыў на ўласныя вочы. У майстра Сымона Дратвы вучыўся рамантаваць боты малы шавец-капытка. Быў ён такі смешны, што немагчыма было глядзець на яго ды не смяяцца. Замест таго, каб добра шыць боты, ён увесь час жартаваў. І таму майстар Дратва цягаў яго за вушы, якія ад гэтага сталі вялікія, як у слана. Капытка ўсё хаваў у вушы. У левым ужо ляжалі сцізорык, гузікі, каштаны ды шпулька для нітак, а ў правым Дратва, крыху смалы, рагатка ды 20 каменьчыкаў. Бачна было адразу, што гэта быў кепскі хлопец, бо добрыя не страляюць з рагатак. Аднойчы шавец-капытка стрэліў так высока, што трапіў каменем у твар месяцу і выбіў яму два пярэднія зубы. Іншым разам ён так зрабіў боты, што там, дзе павінны былі быць насы, прыбіў абцасы. Спадар, які заўсёды спяшаўся, не мог зварухнуцца з месца два месяцы. Калі хацеў зрабіць крок наперад, рабіў крок назад. Некалі аднаму добраму спадару, які прыйшоў зняць меркі для ботаў, паклаў у кішэню рака. Напалоханы Сымон Дратва уцёк ажно ў Амерыку. Капытка застаўся без настаўніка, ды мусіў пайсці ў свет. Думаў ён толькі пра жарты і ні пра што не клапаціўся. Ідзе, ідзе, і ўсюды нешта кепскае зробіць. Аднойчы каля аднае вёскі ён сустрэў вялікага качара. Я шавец-капытка, а ты хто? Здароў, я Войцех-квак. А куды ты ідзеш? Туды, дзе жыве шавец, што мае боты. У такім выпадку гэта вельмі далёка. Усе ж ведаюць, што ўсе шаўцы без ботаў ходзяць. Але я пайду з табою, бо ў цябе такія вушы, якіх я яшчэ ніколі не бачыў. З таго моманту яны ішлі разам, і ім было вельмі весела. Высветлілася, што качар можа нават большы свавольнік, чым шавец. Абодва так гарэзілі, што людзі ад іх разбягаліся. Я квакну яму на вуха. А можа, лепш я яго разлую? Oh.
Пане Квас, спадеру Кваха, что с ягоными вачыма? Я не ведаю, але яны абсолютно мокрые. Дзіўна, я такое бачу упершыню. Гора, няшчасце. Мае боты ўцяклі, а іншых у мяне ніколі не будзе. Я прынесу табе твае боты, калі ты мне скажаш, што гэта падае з тваіх вачэй. Гэта слёзы. Ты ніколі не плакаў? Я не ведаю, як гэта робіцца. Вось твае боты, дзядуля. Мы ўзялі іх, каб зрабіць табе прыкрасць. Я хочу тебе попросить, каб ты болей николи не сваволил. Что это? Ничего, просто слезы. Такие слезы, коли человек счастливый. Не раби больше николи такой шкоды, якая примушая людей зловаться, те робить балюча. Раби так, каб своими жартами сутяшать журботных, и сам побачишь, як тебе будет приемно. Ква-ква. Гэты дядуля мне падабаецца. Ён зусім не злуецца, гэта цікава. Ла-ла-ла-ла, ква-ква-ква. Давай зробім ім які-небудзь выбрык. Ты дурны, як кураня. Рабі тое, што я кажу. Танцуй на адной назе. А я стану на галаву, ды буду брыкаць нагамі. Ой-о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 й
развеселить. С подарок-квак, станцуйте, краковяк. Ой, да-да-да-да-да. Фак-фак-фа, да-да-да-да. Ой, да-да-да-да. Фак-фак-фак-фа. Ой, да-да-да-да. Так яны вандравалі ўдвох тыднямі і месяцамі. Калі толькі даведваліся, што нехта ў нейкай вёсцы ці горадзе засмучаны, ішлі туды, ды весялілі людзей. Неўзабаве яны сталі вядомымі ва ўсёй краіне, і гэта іх вельмі цешыла. Я міністр караля павідлы. Мне даручана вам сказаць, каб вы неадкладна прыйшлі ў палац, бо кароль вельмі хворы і журботны. Ідзіце да вялікага дуба, а там абярніцеся 1000 разоў у правы бок, потым ідзіце 10 крокаў ад дуба ў левы бок, там і стаіць палац. Дык навошта абарочвацца 1000 разоў направа? Так загадвае этыкет, каб цяжэй было трапіць. Толькі спяшайцеся з абарочваннем, бо кароль павідла можа памерці за гэты час. Ah!
Ой-ой-ой! Чи давно ви хворі, ваша великість? 7 років, як. Тоді я з'їв останній обід і тоді згубив свою корону. Зробимо так. Ей, да-да-да-на, ква-ква. Ой, да-да-да-на, ква-ква. Ква-ква-ква-ква. Да-да-да-на, ква-ква. Коли шмат гадоў таму кароль еў абед, карона упала з галавы яму на талерку, а паколькі кароль пражэрлівы, ён з'еў яе з булёном і таму захварэў. Кароль так смяяўся ажно 5 тыдняў, а калі ўрэшце перастаў, аддаў шаўцу сваю дачку за жонку, а яго зрабіў каралевічам. Усе за мной! А качара кароль зрабіў шляхціцам і даў яму ордэн з залатой паперы.